Гей, прывітанне! Сёння будзе крутое відэо. І так, першае, нам патрэбна. Гэта частка ад утюжка для волос. То есть вось сюды волосы, і яно пшш, і роўненькие становятся. Тут ёсць экран, кнопачкі, уключэнне, тэмпература ніжэй, вышэй, это предустановкі. Далей, вось гэта пімпа. Гэта ў гэтых утюжках, каб сюда разъем уставляется и можно было ворочать. То есть это просто выкидываем. И вот у нас два проводка 220 вольт. Сюда подрубаем. Усё изолюем чымсьці, каб не бахнуло, потому что 220 вольт это сур'ёзна. Итак, вот гэта у нас награвальник. Ох. Далей асноўная штука. Итак, гэта у нас пресс. Вы можете бачыць, что тут я вынес электронику, то есть там есть дисплей. Вось дисплейчик, тут кнопочки схаваны, каб не бахнуло 220 вольт, але яны тут можно дакранацца і понять, дзе што. Далей палядзім з гэтага боку. Итак, першае у нас ёсць, як это назвать, кліше. То есть гэта сделано з латуні. Гэта заказвалось у Китаі. Я скидываў у вектары китайцу, вось, і атрымалася ўсяго каля 10 доляраў. Вось гэтых памераў. То есть тут, напэўна, 4 на 5, 10 так, сантиметров. А по центру, с другой стороны, тут есть М5, можно винтик навинтить, и оно зараз трымаецца на пасярэдзіне, и сбоку, каб не хісталася туды-сюды. Далей награвальник. Далей пластина от уголка со строительного магазина. Нейкія часткі, каб трымаліся награвальнікі. У награвальніках ёсць элемент сам асноўны ўнутры, а вось з бакоў можна сверліць і не баяцца. Так, далей. Вось гэтая сістэма вінтыкаў, яна патрэбна, каб можна было ў плоскасці, вось у гэтай плоскасці, неяк подрегулировать. То есть, калі нажимаем, можно визуально бачыць, что оно докранаецца, а можно визуально, а потом яшчэ нешта подложить и зрабіць теставыя штуки. Так, то есть у нас тут одна частка вялікага уголка, другая частка, винты М8, просто металличная какая-то штука была. Далей тут уголок, уголок. Далей температурные режимы. Для ленты, якую я заказывал, ось я зрабіў для яе ось такую штучку, каб яе можна было класть. Ось. І ось такая лента, яна каштуе 10, напэўна, 7-8 доляраў. Тут 120 метров і шырыня. Колькі тут шырыня? Напэўна, так, 3, 4, 5, 50 миллиметров. Ось. Ось такая лента. У нее температура наогул пишут, что 120 градусов, але у мяне працуе яна на 180-190. Болей уже яна камкаецца, неяк сцягваецца, то есть она не разлічана на высокие температуры. Але вось
ніжэй, чым 180, яна ўжо ліпла у мяне не вельмі добра. Прыклад. Давайте зараз паглядзім, як я гэтым прэсам рабіў. На тканіне атрымоўвалася не вельмі добра. То есть, я так разумею, што не хапае моцы прэса. То есть, вось. Тут ужо ўсё пачынае прыгінацца крыху. Калі я нажимаю, то есть, і гэты ДСПшкі прыгінаюцца, і тут у мяне ўсё не вельмі добра. Вось, і рычаг у мяне не вельмі вялікі. То есть тут 2-3 разы аблягчае, але гэта малавата. То есть спачатку я вырашыў, што вот награвальнік у нас ёсць, і я просто вось усёй гэтай сістэмы не было, быў толькі вось гэта частка. І сюды я рукоятку зрабіў. Вось, ад балгаркі, там М8, таксама разьба. Вось, і лічыў, што можна будзе рукой щук і рабіць, але мне не хапала моцы. Я усім целам, усімі 80, напэўна, кілаграм. Вось, я давіў і не хапала моцы. То есть не ўвесь тэкст быў бачын. Таму прыйшлось калхозіць вось гэта ўсё. Так ужо атрымалася лепей. Каб можна было ручкамі рабіць, трэба кліше. То есть тут, глядзіце, у мяне кліше, ось тут тонкія буковкі, а вось тут вот лініі тоўстыя. І тут буквы тоўстыя. То есть, каб рукамі можна было рабіць, трэба, каб усе лініі, яны былі тонкія. Тогда лягчэй нешта адпрэсаваць. Таму, если вы руками плануеце рабіць, то вось гэта лінія, тут, напрыклад, у буквачкі 10 мм 3 шырыня. Тут тоже, напэўна, 3. Гэта вельмі много. Лепей сделать по міліметру. То есть, вот, як у ніжняй часткі. Тады можна будзе руками рабіць, і ўсё будзе добра. Ну і невялікі штамп павінен быць, бо таксама не будзе хапаць моцы. Вось. Нейкія шаблончыкі, напрыклад, я для вось скуры я налепіў нешта на скотч, каб можна было хутенька чык, і у кожны час не думаць, куды класць, і хутенька гэта ўсё рабіць. Вось, і так атрымоўваецца даволі добра. Колькі ўсё абышлося? Ну, тут некалькі дзён працы, то есть я думаў, як што зрабіць. Кліше даражэй за ўсё, $10, ад утюжка, напэўна, $1. То есть гэта просто унутраная частка, я заўважыў, што кітайцаў прадавалася вельмі дёшава, $1-2. Вось. Гэта ў мне было, уголок $2, можа яшчэ $2. То есть атрымоўваецца уся гэта сістэма, яна да $20. Прычым вось гэта частка, само кліше, оціск, ён $10 каштуе. Вось, то есть гэта сама дорага. Ну вось, так. Далей гэта кліше можна выкарыстоўваць, то есть краску, напрыклад, нейкую, і рабіць оціскі. Таму што гэта вот на тканіне не вельмі, а, напэўна, краска для ткані, калі тонкім слоем памазаць, яна, я лічу, будзе добра на простай тканіне. Всё. Выдатна, я лічу, атрымалася. Калі ёсць какие-то ідэі, як гэта можна палепшыць, ці як рабілі вы
гарачы штамп. Як гэта сказаць? Гарачы прэс для штампаў. О, напэўна, так. То пішыце ў каментарах, як гэта зрабіць можна яшчэ танней. Я не ведаю. Но пішыце. Всё, всім да пабачэння.